Дед і баба. Ехаў детка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Под узгорак або гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню 2 гадок, дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, што мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю, дед тут бабе кажа. Ты паможаш так каню, як хваробе каша. Ах ты, ёлупень стары, баба деда лае. Стой ты тут, хоть ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс, села пры дарозе, а коня як чорт панёс. Дзе ўзяліся і ногі? Ва ўстановах часам ёсць вось такія бабы. Быццам робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй? Паспрабуйце злезть.